Што вядома пра смерць маладога беларускага пасла? Як Лукашенко здзівіў усіх сваімі кадравымі рашэннямі? А таксама чаму адны сілавікі ўзяліся за зброю, а іншых будуць судзіць за закрытымі дзвярыма? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора стала вядома пра раптоўную смерць маладога чыноўніка. Былы пасол Беларусі ў Германіі Дзяніс Сідарэнка сканаў ва ўзросце ўсяго толькі 48 гадоў. Ён працаваў у Германіі 16-го года па сакавік 24-го. Пасля Лукашенко сваім указам зняў чыноўніка з гэтай пасады і вярнуў у Беларусь. Прычым, увага на гэты момант. Новай пасады пры Міністэрстве замежных спраў яму так і не далі. Хаця работа паслом у Германіі, найбольшай дзяржаве Еўрасаюза, гэта пасольская пасада самай вышэйшай лігі. І нарэшце галоўнае пытанне. Што здарылася з Сідарэнкам? Па інфармацыі выдання «Позірк», гэта быў раптоўны сардэчны прыступ, але ж нашыя крыніцы расказваюць зусім іншую версію. Па іх словах, па вяртанні з Германіі Сідарэнка стаў аб'ектам пільнай увагі Камітэта дзяржаўнай бяспекі. Яго пастаянна цягалі на паліграф і допыты, але наколькі гэтая сітуацыя была надзвычайнай і што менавіта зацікавіла спецслужбы, з дакладнасцю сказаць пакуль цяжка. У Мінску гавораць, што ўсе кар'ерныя дыпламаты, якія вяртаюцца з ЕС, цяпер становяцца аб'ектамі пільнага аператыўнага вывучэння КДБшнікамі. Але ж у выпадку Сідарэнкі падобна, менавіта гэта і прывяло да бяды. Нашыя крыніцы кажуць, што малады дыпламат не вытрымаў ціску і скончыў жыццё самагубствам. Адзначым, што афіцыйных пацверджанняў гэтай версіі зразумела ж няма. Але ж на тое, што са смерцю чыноўніка нешта не тое, указвае і рэакцыя ведамства, дзе ён працаваў. Міністэрства замежных спраў паведаміла, што чыноўніка не стала і выказала свае спачуванні толькі 26 чэрвеня, праз 3 дні пасля трагедыі. Прычым гэта было зроблена без дэталяў, сцісла і толькі пасля таго, як інфармацыя пра бяду з'явілася ў незалежных медыя. Сёння Лукашенко здзівіў усіх. Ён зрабіў цэлы шэраг звальненняў і прызначэнняў сваіх чыноўнікаў, прычым рашэнні аказаліся максімальна нечаканымі. Першы шок. Лукашенко звольніў пераемніка Макея міністра замежных спраў Сяргея Алейніка. Той прабыў на пасадзе трошкі больш за 1,5 года, прычым нічога не прадвяшчала, што пад Алейнікам захісталася крэсла. Часам бываюць нейкія публічна бачныя трывожныя званочкі альбо размовы ў кулуарах, а тут жа адстаўка была раптоўнай. Нейкіх памылак ці свавольства за Алейнікам заўважна таксама не было. Казаў і рабіў толькі тое, што трэба, асабліва нічым не вылучаўся. Але ж у выніку на пасадзе міністра замежных спраў Алейнік правёў менш за ўсіх сваіх папярэднікаў. Вось такі нечаканы рэкорд. Таму ў прычынах яго звальнення мы яшчэ паспрабуем разабрацца ў нашых наступных выпусках. Але Павел Латушка, які таксама працаваў у МЗС, выказаўся пра Алейніка вельмі рэзка, назваўшы таго міністрам фіаска і дадаўшы, цытата: «Больш слабага і бязвольнага міністра замежных спраў не ведала гісторыя сучаснай беларускай дыпламатыі». Канец цытаты. Але ж адразу Лукашенко знайшоў Алейніку новую працу ў Савеце Рэспублікі. Былы міністр цяпер будзе так званым сенатарам і кіраўніком парламенцкай камісіі па міжнародных справах. Ці звязаная раптоўная адстаўка Алейніка са смерцю былога пасла Сідарэнкі невядома. Але ж і выключаць гэтага нельга. Праўда, міжволі згадваецца, што раптоўнае прызначэнне Алейніка на высокую пасаду міністра было звязанае з іншай смерцю – Уладзіміра Макея, праз сыход якога, дарэчы, таксама казалі, што гэта з вялікай верагоднасцю было самагубства. Памятаюць пра гэта беларусы, як трапна выказаўся адзін з каментатараў. Цытата: «Сяргей Алейнік – унікальны чалавек, які атрымаў пасаду дзякуючы самагубству начальніка, а страціў дзякуючы самагубству падначаленага». Канец цытаты. Ужо вядомая і замена Алейніку. Новым міністрам замежных спраў стане Максім Рыжанкоў, што таксама стала вельмі нечаканым прызначэннем. Бо апошнія месяцы Рыжанкоў выконваў абавязкі кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, і ўсе чакалі, што менавіта тую адміністрацыю чыноўнік урэшце рэшт і ўзначаліць. Але ж не! І цяпер Рыжанкоў будзе наладжваць і ўмацоўваць сувязі з Расіяй, Кітаем і Афрыкай. Прычым менавіта падчас яго прызначэння Лукашенко загаварыў жорстка і даў зразумець, што працай Алейніка ён усё ж быў не вельмі задаволены. Вы человек жесткий, требовательный, МИД нужно проводить чувства. Говорю открытым языком. Встряхнуть МИД нужно, чтобы он начал работать. Роману Александровичу это не удалось сделать. Поэтому давайте вдвоем. Так, чтобы МИД занимался своими вопросами и реализовывал то, что он должен реализовать для страны. Але і кіраўніка сваёй адміністрацыі Лукашенко таксама нарэшце выбраў. Мною принято решение о назначении главы администрации президента. С завтрашнего дня эти обязательства будут и функции выполнять Дмитрий Николаевич Крутой.
Гэтая пасада афіцыйна была вольнай аж з лютага, і цяпер на яе прызначаны Дмітрый Круты, малады 43гадовы дыпламат і былы пасол Беларусі ў Расіі. Тут цікава, што як Рыжанкова бачылі кіраўніком адміністрацыі, так і Крутому прадказвалі крэсла міністра замежных спраў. Але ж Лукашенко пайшоў на такую радыкальную ракіроўку і зрабіў усё насуперак любым прагнозам і чаканням. Ну і напэўна самае цікавае кадравае рашэнне, прадказаць якое не мог ніхто. Лукашенко вярнуў да сябе сваю старую паплечніцу Наталью Пяткевич. Да з'яўлення на палітычным алімпе Натальі Качанавай, самай высокапастаўленай жанчынай Беларусі, была менавіта яна. З 2001 па 4 год яна працавала прэс-сакратаром Лукашэнкі, а затым была сярод кіраўніцтва адміністрацыі прэзідэнта. Спачатку намесніцай, а пасля і першай намесніцай. Затым Пяткевич нядоўгі час працавала на мільярдэра Шакуціна. У 18 годзе чыноўніца выйшла замуж за Валянціна Рыбакова, пастаяннага прадстаўніка Беларусі пры ААН, і пераехала да яго ў Нью-Йорк. Гэта выглядала максімальна камічна, бо Пяткевич заставалася пад амерыканскімі санкцыямі, якія, аднак, мелі выключэнне для членаў сем'яў дыпламатаў, акрэдытаваных пры ААН. Таму лукашэнкаўская паплечніца спакойна сабе жыла ў Штатах. Цяпер жа Наталью Пяткевич вярнулі ў Беларусь на добра знаёмую ёй пасаду, зрабіўшы першай намесніцай кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Што стаяла за такім рашэннем Лукашэнкі і чаму яму раптам спатрэбіўся такі стары і правераны баец, як Пяткевич, пакуль не вельмі зразумела. Але ёсць нейкая сімволіка ў тым, што кіраўніком сваёй адміністрацыі Лукашенко робіць чалавека, які правёў апошнія гады ў Маскве, а яго першай намесніцай чалавека, які апошнія гады сядзеў у Нью-Йорку. Первым заместителем руководителя администрации президента назначается Пяткевич Наталья Владимировна. Аплодисментов не будет. Зная вашу требовательность, ваш принципиальный подход, ваши знания, вы знаете все. Демократию хлебнули в Соединенных Штатах Америки, пора возвращаться домой и начинать работать. Астатнія кадравыя рашэнні Лукашэнкі ўжо не такія гучныя. Міністрам прамысловасці Беларусі цяпер будзе Александр Яфімаў. Да гэтага ён працаваў намеснікам у тым жа міністэрстве. Міністрам сельскай гаспадаркі стаў Анатоль Ліневіч. Раней першы намеснік старшыні віцебскага аблвыканкама. Александр Рагожнік едзе паслом у Расію. Памочнікам Лукашэнкі па Мінску будзе Юрый Фралоў, які раней працаваў у камітэце дзяржкантролю. Міліцыя страляе ў беларусаў. У Буда-Кашалёве неадэкватны мужчына з ножом у руцэ кідаўся на мінакоў каля дзіцячай музычнай школы. Гэта быў ужо немалады мясцовы жыхар. Вядома, што мужчыну 62 гады, але чаму ён раптам узяўся за нож, ніхто пакуль не ведае. На месца здарэння хутка прыехалі сілавікі. Міліцыя запатрабавала мужчыну кінуць зброю, але ён проста пайшоў на іх, па-ранейшаму сціскаючы нож. Пасля гэтага сілавікам давялося ўзяцца за зброю. Першы стрэл зрабілі ў паветра, але і гэта не спыніла агрэсара. Тады агонь адкрылі ўжо яму па нагах. Пасля міліцыянеры абязброілі мужчыну, аказалі яму першую дапамогу і адправілі ў лякарню. Праўда, з палаты ён паедзе не дадому, а ў СІЗА. Хутчэй за ўсё дзеянні мужчыны кваліфікуюць як напад на міліцыю, а гэта да 7 гадоў калоніі. Загадкавы суд над маладым афіцэрам міліцыі. 23гадовы ўраджэнец Баранавічаў Ягор Брычкоўскі працаваў у Мінску участковым інспектарам па справах непаўналетніх і меў званне лейтэнанта, але кар'ера была нядоўгай. Цяпер мужчыну будуць судзіць у закрытым рэжыме, прычым артыкулы вельмі неадназначныя. Першы – гэта распусныя дзеянні ў адносінах да асобы, якая не дасягнула 16 гадоў, здзейсненыя з ужываннем гвалту, а другое абвінавачванне – перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Тут варта патлумачыць, што такое распусныя дзеянні. Папросту кажучы, гэта ўсё, што заўгодна з інтымным падтэкстам, акрамя прамога кантакту. Напрыклад, дакрананні праз вопратку, дэманстрацыя сваіх прычындалаў ці нават размовы на такія тэмы ў месенджерах. Паводзіны падлетка пры гэтым не ўлічваюцца. Маецца на ўвазе, што нават калі падлетак сам правакуе на такія дзеянні ці проста не супраць, то дарослы ўсё роўна будзе абвінавачаны. Таму пакуль не зразумела, што дакладна нарабіў той малады інспектар, але праблемы ў яго будуць вельмі сур'ёзныя. Цяпер яму пагражае ад 3 да 6 гадоў калоніі. Зубры і высокі чыноўнік. Яшчэ адзін номенклатурны персанаж сёння атрымаў павышэнне. Былы кіраўнік Брэсцкай вобласці Юрый Шулейка стаў віцэ-прэм'ерам. Ён будзе адказваць за аграпрамысловы комплекс. Гэта цікава, бо Шулейка сапраўды вельмі любіць жывёлаў, асабліва драўляных. Чыноўнік збірае статуэткі зуброў, і толькі ў працоўным кабінеце іх у яго больш за 20. Прычым падобна, што некаторыя з гэтых цацак купляюцца за бюджэтныя грошы. У гэтым чэрвені брэсцкі аблвыканкам
размясціў на сайце дзяржзакупак ажно 2 тэндары на сувенірных зуброў і ў выніку купілі 5 керамічных фігурак і 6 драўляных, агульным коштам больш за 8,5 тысяч рублёў. Усе яны былі зробленыя па індывідуальнай замове, а грошы на сувенірных зуброў былі ўзятыя з бюджэта Брэсцкай вобласці. Прычым цікава, што за аднаго драўлянага зубра аблвыканкам плаціў 755 рублёў. Але калі пошукаць проста па выяве, то можна знайсці такую ж самую фігурку, кошт якой амаль удвая менш, усяго 400 рублёў. Беларус за мяжой трапіў у дзікую гісторыю. Наш суайчыннік чакаў на вакзале ў Мюнхене аўтобус на радзіму. Да таго мужчына пасварыўся з каханай, і з гэтай нагоды трохі выпіў. На вакзале з беларусам завёў размову нейкі немец і запрасіў таго ў госці. У кватэры мужчыны выпілі піва, беларус задрамаў, але хутка прачнуўся ад таго, што гаспадар спрабаваў заняцца з ім любошчамі. У выніку збянтэжаны госць выскачыў з кватэры і звярнуўся ў паліцыю. На судзе шчодралюбны гаспадар прызнаў віну, раскаюўся і патлумачыў, што перажываў няпросты перыяд у жыцці, і ў выніку немца прызналі вінаватым у спробе згвалтавання, але саджаць пакуль не сталі. Далі 2 гады пазбаўлення волі з выпрабавальным тэрмінам. Мужчына так піў, што забыўся пра забойства сваёй маці. У Беларусі большасць цяжкіх злачынстваў звязаная са злоўжываннем алкаголем. У нас людзі гінуць не ад мафіёзных перастрэлак ці тэрактаў, а ад п'янай панажоўшчыны і боек. І наступная такая гісторыя адбылася пад Клімавічамі. Там малады мужчына прачнуўся раніцай і выявіў, што мае на целе дзіўныя раны, а ў суседнім пакоі ляжыць яго нежывая маці. Але што адбылося, хлопец не памятаў. Аказалася, што напярэдадні загінулая святкавала свой 53-й дзень народзінаў разам з сынам і сваім сужыцелем. І ў выніку, як звычайна, дайшло да сваркі. Сужыцель схапіўся за нож і забіў сваю каханую, а таксама параніў сына. Апошні, як бачым, быў настолькі п'яны, што пасля проста забыўся пра такія жудасныя падзеі. У выніку злачынцу знайшлі і затрымалі. Цяпер прайшоў суд і забойца атрымаў 10 гадоў і 3 месяцы калоніі. Рубрика «Без каментароў». Апошнім часам ува многіх гарадах Беларусі з'яўляюцца так званыя жывыя скульптуры. Як правіла, гэта чалавек, пафарбаваны ў залаты ці срэбраны колер, які стаіць нерухома, пакуль нехта не кіне яму манетку. Але ў Брэсце пайшлі далей, і цяпер такія скульптуры журботна крочаць па горадзе у выглядзе салдат Другой сусветнай вайны. Наколькі гэта адэкватная ідэя, вырашайце самі. Незвычайная пасылка прывядзе ў турму. Нечаканае адпраўленне знайшлі беларускія мытнікі ў пакунку, які везла ў Беларусь расійская кур'ерская служба. Аказалася, што на адрас беларуса ехаў рухавік ад ударнага верталёта Ми-24. Цяпер мужчыну, які чакаў пасылку, знайшлі і затрымалі. Па версіі сілавікоў, беларус планаваў пасля вывезці той рухавік за мяжу. Гэта палічылі незаконным перамяшчэннем прадукцыі ваеннага прызначэння, а пакаранне за такое да 7 гадоў калоніі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.